Правапіс увогуле делікатная рэч. Чаму? Таму што правапіс датычыць кожнага чалавека. Ці гэта толькі пайшоў у школу, нейкі хлопчык ці дзяўчынка, ці гэта мама, якая вучыць сваё дзіця і дапамагае яму, ці гэта дзядуля, бабуля, якая хоча, відаць, паказаць, што вот у яе час правапіс быў такі. А вось зараз правапіс зусім іншы. Сапраўды, моўныя працэсы і ўвогуле мова – гэта даволі складаная з'ява, у якой нельга імгненна вырашыць нейкую праблему. Што маю на ўвазе? Нельга хутка нешта памяняць. Ну, вось, напрыклад, калі взяць граматыку любой мовы. У нас некалі, вот, напрыклад, хто зараз задумваецца над тым, што ў нас былі такія часы, як там imperfect, perfect, прэзенсныя формы. На сёння сучасніку яшчэ, можа быць, у нейкай ступені цяжкавата вывучыць гэтыя тры часавыя катэгорыі, а іх было многа болей. Ці, напрыклад, возьмем склоны, склонавую парадыгму. Сёння мы ведаем назоўны, родны, там, давальны, вінавальны склон. Раней іх было больш. І хто пра гэта задумваецца? Справа тым, што ў граматыцы зварушыць нешта ў мове даволі цяжка. Затое ёсць такія сферы, дзе новыя ці новыя ўвогуле пранікае даволі хутка, аператыўна. Перш за ўсё, зразумела, это лексіка. Ну, хто падумаў бы ў 20 стагоддзі, што мы сёння будзем ўжываць такія формы, як чаціць, там, спаміць, форуміць. Гэта для таго часу это амаль тое самае, што будзем гаварыць кніжыць, там, ці сшытак, сшыць, ці так далей. Але сёння мы пра гэта гаворым. Значыць, ёсць пэўныя працэсы. Дык вось адлюстраванне таго, што мы гаворым на пісьме, гэта зноў жа той асяродак, это тая атмасфера, дзе задзейнічаны вельмі шматлікія аспекты. Што маю на ўвазе? Ну, перш за ўсё, чалавек можа чуць крышачку інакш той ці іншы гук, як другі чалавек. Это называецца перцэптыкай. Ну, уявіце сабе, чаму мы, напрыклад, гаворым пра тое, што ў рускай мове, ну вот, уявіце сабе, уваходзіць свіння. Яна што? У рускай мове яна хрюкае, а па-беларуску яна рохкае. А капелька ляціць з даху. У рускай мове это капля, а па-беларуску это кропля. Ось такі моманцік, калі гаворка вядзецца пра перцэптыку, як успрымае чалавек той ці іншы гук, это гукаперайманне, так званае, яно вельмі ўплывае і ўвогуле на маўленчы, разумова-маўленчы апарат чалавека. Як пазначыць тое ці іншае слова на пісьме? Нездарма ёсць такая прымаўка. І яна даволі цікавая і даволі паказальная, ілюстратыўная. Вось па-англійску, напрыклад, так даводзіцца чуць, што пішам Манчэстэр, а чытаем Ліверпуль. Ці наадварот. Не мае значэння. У чым сутнасць гэтай прымаўкі? Афарызму гэтага? Тое, што, бачыце, у англійскай арфаграфіі, аказваецца, з 14 стагоддзя, з часоў Чосера, кардынальна нічога не мяняецца ў арфаграфіі, у правапісе. І чалавеку, які пачынае вывучаць англійскую мову, вельмі цяжка, сапраўды вельмі цяжка, вось прачытаць пэўную камбінацыю літар і сфарміраваць гэту камбінацыю, таму што там абсалютна не тое, што напісана ты павінен прачытаць. Здаецца, з аднаго боку, што арфаграфія такая даволі стабільная, гэта вельмі добра, таму што перадаецца па спадчыннасці, нашчадкам сваім перадаецца. Але затое бачыце, якія праблемы з засваеннем гэтай арфаграфіі. Чалавечы розум усё вытрымае, усё засвоіць. Але ж тэндэнцыя, якая назіраецца ва ўсіх мовах свету, тая тэндэнцыя
показывает, что все ж таки человек не хочет мириться с такой консервативной орфографией. И что можно якраз орфографію час ад часу наблизить до того, як чоловік вимовляє. Ось, наприклад, у нашій білоруській мові. Доволі значним принципом з'являється фонетичне. Я спеціально не кажу ведучим. Значним принципом з'являється фонетичне. І ось тое, што як, наприклад, у школах так сустракаєш такое меркаванне, ці людзей, які выказваюць такое меркаванне, што там по-беларуску пісаць? Пішы, як чуеш. Ой, далёка неправда. Это далёка неправда. Таму што, ну як жа я, напрыклад, напішу сшытак, ці казка, ці кладка. Ну як сшытак? Сшытак я павінен вымавіць, а пішу то я сшы. А казка, казачка, казка я павінен вымавіць, а пішу то я казка, і гэтак далей. Але што важна, што фонетычны прынцып сапраўды тут дзейнічае даволі актыўна. Шчыра казаць, мовы свету, у якіх ідзе масавае распаўсюджванне самой мовы і пашырэнне носьбітаў, яны ўсе зарыентаваны на фонетычны прынцып. Калі, напрыклад, уявіць сабе, што у канцы 2000-х гадоў у рускай мове была б праведзена рэформа, ну не рэформа, а можа быць нейкая новая рэдакцыя рускага правапісу. Тое, што меркавалася рабіць, это звязана з імем выдатнага вучонага прафесара Владимира Владимировича Лопатина. Быў падрыхтаваны такі праект змен у рускім правапісе. І што цікава, што якраз фонетычнаму прынцыпу там адводзілася таксама даволі значнае месца. Ну, на жаль, гэты праектик так недзе і загінуў, невядома дзе, але затое усе новыя арфаграфічныя слоўнікі паціху уводзяць палажэнні вось гэтага нерэалізаванага праекту. У беларускай мове крышачку сітуацыя іншая. І звязана гэта, перш за ўсё, ну так можна сказаць, з экстралінгвістычнымі фактарамі. Не пужайцеся, я патлумачу, што это такое. Это тыя фактары, якія могуць паўплываць на развіццё мовы. Нават не на развіццё мовы, а на функцыянаванне яе. Ну, напрыклад, мне вось тут узгадваецца даволі такая пікантная гісторыя, калі першы сакратар ЦК КПБ пісаў нашаму генералісімусу. Напрыклад, такое. Наш священный лозунг «Да здравствует Великая Годовщина Октября» в переводе на белорусский язык испохаблен от начала до конца. «Да здравствует» переведено как «нехай», но в народе так говорят пренебрежительно, ну и пусть. «Годовщина» переведено как «годовина», но в народе так называют «гада» большого размера. А октябрь – это даже не лен, кострычник, а это отходы от льна. Ну як вось у такой ситуации, поглядите, это ж ситуация доволі обвострана у палітычным плане, у ідэалагічным плане. Насамрэч, зразумела, можа быць, калі генералісімусу з яго адукацыяй можна неяк было гэта учерці, што вот такая сітуацыя сапраўды ў перакладзе на беларускую, хаця насамрэч абсалютна неправільна, таму што кастрычнік, напрыклад, не ад таго, што там октябрь, кастрычнік, там адходы ад льна, да? Чаму вот кастрычнік называецца ў беларускай мове так месяц? Не таго, што там кастры паляць, як гэта студэнты часам гавораць, ці там яшчэ, а таго, што калі жанчыны апрацоўвалі лён, і вось пасля пераблення гэтага льну заставалася кастрыца. Вось чаму і пайшла назва гэта. Дарэчы, трэба сказаць, што ў нас амаль усе месяцы назвы, месяцы ўсе матываваныя. Это не запазычанні, а ты, якія звязаны з жыццём чалавека і гэтак далей. Так вось як у такім, гляньце, у такой атмасферы, як можна было гаварыць пра нейкія правадзейныя моманты ў арфаграфіі? Аказваецца, іх вось такіх вот момантаў даволі шмат.
Ну, яшчэ адзін момантчик. Это, можа, не арфаграфічная такая з'ява, а больш граматычная. Аднак, паглядзіце, вось такая. Калі мы ведалі, што ў беларускай мове назоўнікі другога складнення мужчынскага роду ў родным склоне тыпу феадалізм, капіталізм у родным склоне все мелі канчатак у-ю. А вось 4 словы былі выключэннем. Камунізм, сацыялізм, марксізм, ленінізм. І вось калі адзін такі даволі ўжо легендарны ўвогуле мовазнаўстве чалавек прыйшоў у адпаведнае месца, тады вось і стаў крышку тлумачыць людзям, што, маўляў, у нас у родным склоне абстрактныя назоўнікі маюць канчатак у-ю, а не а-я, а тут у гэтым плане. Вось, напрыклад, абстрактны камунізм, і на што такі раздаўся адной жанчыны, тады пры высокіх пасадах, даволі вядомай на Беларусі. Вы што, лічыце камунізм нейкай абстракцыяй? Уяўляеце, шаноўныя сябры, што такія з'явы, яны перашкаджаюць развіццю, натуральнаму развіццю, ходу мовы. І як тады можна было не пазбавіцца вось такіх рэчаў? Калі, напрыклад, мы ведалі цудоўна, што калі я пішу на уроку, то у не складовыя, а калі ва універсітэце, то я павінен пісаць у складовыя. Хаця фанетыка, гучанне аднастайнае. Вось тыя намаганні, якія былі прынятыя ў 2008 годзе, і вырашылі шмат такіх праблем. Сёння мы што на уроку, што ва універсітэце, ва ўнісон, пішам аднолькава. Ёсць пра што пагаварыць.